Парушылі дзяржаўную мяжу, знішчаць, распарадзіўся Александр Лукашенко падчас працоўнай паездкі на мяжу з Літвою на Ашмяншчыну. Там абароннае ведомства правярае боегатовасць узброеных сілаў, паводле міністра абароны Віктора Хрэніна, адно з самых маштабных. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам. И часть Польши ты прихватываешь? Там небольшую. Северную часть, да? Северо-восточную. Паводле Лукашэнкі ні ён, ні Путін не збіраюцца нападаць на краіны НАТО. Маўляў, тое, што адбываецца цяпер, толькі пабудова сістэмы абароны. І каб спраўдзіць хаду рыхтавання, Лукашенко нібыта раптоўна наведаў размяшчэнне танкавага батальёну на ашмянскім тактычным кірунку на Гарадзеншчыне. Там да літоўскай мяжы менш за 20 кіламетраў. Эти 3 батальона, которые находятся сейчас на полигоне Побрады, они могут быть использованы для проведения провокаций вблизи государственной границы. Побрады. Так точно. Но я тебе публично скажу, любая провокация должна пресекаться вооруженным путем. Нечего с ними шутить. Нарушили государственную границу к уничтожению. Так точно. Пра магчымы напад на краіны захаду напярэдадні казаў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета ў пытаннях бяспекі Валерий Сахашчык. Да, я обладаю информацией, что вполне серьезно рассматривается сценарий и применения тактического ядерного оружия, и войсковой операции, направленной на Литву. Причем информацию я имею как из Беларуси, так и из России. Вопросы отрабатываются практически, включая дезактивацию местности после применения ядерного оружия. Неабходнасць абараняць мяжу з Літвою міністр абароны Віктор Хрэнін тлумачыць ваяўнічую рыторыкаю з боку суседзяў. Маўляў, яны будуюць супрацьтанкавыя равы, агнявыя пазіцыі, назапашваюць матэрыяльна-тэхнічныя сродкі і боепрыпасы на складах. Спокойно, конечно же, к этому относиться мы не можем, потому что мы в свое время выучили уроки истории, когда возле наших границ сосредотачивались войска немецкие, да, техника, чем это закончилось. Паводле Хрэніна задача ўзброеных сілаў быць гатовымі да ўсяго. У гэтых захадах задзеяныя каля 5000 вайскоўцаў запасу. Мы не просто выходим в районы проведения полевого выхода и в районы проведения учений, мы в том числе, вот как сейчас, в реальные районы, чтобы личный состав, офицеры знали местность, знали дороги, знали где, как, что, чтобы целесообразно на местности могли принимать решения и были готовы непосредственно к реальным действиям. Прабіць калідор у Літву з дапамогай зброі у канцы кастрычніка прапаноўваў прадстаўнік Савету бяспекі Павел Муравейка. Такую рэакцыю ён лічыць адэкватнай у адказ на тое, што Літва фактычна закрыла мяжу для перамяшчэння тавараў з Беларусі ў еўразвяз.